Чым павінна быць Еўхарыстыя? Не толькі паўтаранням тых самых слоў і жэстаў у жыццё той самай матэрыі хлеба і віна, але перш за ўсё Еўхарыстыя павінна быць досведам любові. Любові бязмежнай, безгранічнай. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.